У эфіры рацыя, магчымая вайна ў Беларусі, магчымы ядравы удар. Гэта не фантазіі, імавернасці, пра якія мы разважаем даўно. На жаль, яны няўхільна насоўваюцца на Беларусь. У студыі Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па нацбяспецы і абароне, адзін са стваральнікаў полку Каліноўская. Вітаю вас. Добрый день. Тое, пра што я зараз буду казаць, это все тычыцца Беларусі. Вось гэтыя дазволы біць далёкабойнымі ракетамі, атакамсамі, ўжо штормшэда, углыб тэрыторыі Расіі. І калі былі нанесеныя ўжо першыя гэтыя удары, Пуцін у той жа дзень літаральна так зацвердзіў новую ядравую дактрыну, што вы паспрабуйце толькі нас атакаваць, хоць нават дронамі, все, маем права наносіць ядравы удар. І ў гэтай дактрыне чырвонай лініяй прапісаная Беларусь. Да чаго ідзе справа ў Беларусі? Я нагадаю нашим глядачам, что впершыню про введение ядерной зброі в Беларусь яны стали казаць у 23-м годзе, калі чакалі украінскага контрнаступа. І тады было зафіксавана, што яны ўведуць ядерную зброю до траўня 23-го года. Чаму бы гэта было зроблена менавіта до гэтай даты? Таму што наступ планаваўся на весну, дакладна ніхто не ведаў яшчэ канчатковую дату. І яны былі не ўпэўнены в тым, ці атрымаецца ім пасля паспяховай аперацыі Харкаўскай з боку ЗСУ і пасля паспяховай дэакупацыі Херсона вытрымаць гэту украінскую атаку. І мы павінны разумець, што Пуцін робіць пэўныя рэчы не проста так. Калі яны агучылі пра ўвядзенне ядернай зброі в Беларусь, для нас всіх гэта вельмі трывожны сигнал, тому что я вам скажу, что нават фізічна она можа там не знаходзіцца, але яны ўжо ствараюць падмурак под то, што магчымы такі сцэнар, і гэты сцэнар будзе рэалізоўвацца з боку Беларусі. На жаль, я просто хочу патлумачыць гледашам нашим, так? Чаму з Беларусі? Хоць людзі в это не вераць. У нас была пытанка на партнёрскім канале Пара, там толькі 1% рэспандэнтаў лічыць, што там магчымае, што Беларусь будзе ў ядравую правакацыю ўцягнутая. Насамрэч рэчаіснасць абсалютна іншая, шаноўныя сябры. Яна такая, што яны скарыстаюць беларускі плацдарм для такого спробнага ядравага шару. Удары тактычнай ядравай зброі з Беларусі, каб, праверыць, прамацаць чырвоныя лініі, які там будзе адказ. Но адказ-то будзе па Беларусі, не па Крамлі. Вось у чым фокус. І падобна на тое, што Лукашенко даў на гэта згоду. І менавіта таму ён зноўку ідзе на выбары, хоць дзецьмі кляўся там, што не пойдзе. Гаворка ідзе пра эскалацыйны сцэнар. Мы бачым, што в вайну далучана Паўночная Карэя, фактычна наўпрост. Украіна атрымала дазвол выкарыстоўваць далекабойную зброю і уже атакавала тэрыторыю Расійскай Федэрацыі рознымі тыпамі ракет. Сёння Расійская Федэрацыя разагнала інфармацыйную вкід пра тое, што Украіна будзе атакована новымі балістычнымі ракетамі, якія могуць несці в тым ліку ядерныя боегаловкі. І амаль што все замежныя амбасады в Киеве, яны зачыніліся з сённяшняга дня. Амерыканская, брытанцы працавалі, палякі працавалі. Там не толькі амерыканская, там шэраг яшчэ іншых. І справа ідзе да фактычна пачатку новага вітка эскалацыі. Мы ведаем, што Беларусь ўжо даўно ўцягнута в авантюру, в падтрымку агрэсіўнай вайны. Беларусь, нагадаю, звязана вайсковымі дагаворамі в рамках ОДКБ і в рамках супольнай групоўкі войск. Запланаваны маштабныя вучэнні на 25 год. Дыктатар робіць пралангацыю сваіх паўнамоцтваў. Это фактично в режиме спецопераций. Все гэта складаецца в такі ланцуг, што Беларусь яна будзе выкарыстоўвацца в Крымлем в тым ці іншым сцэнарыі па націску як на Украіну, так і на краіны Захаду, нашы суседзі. Но калі яшчэ тыя вучэнні Захад 2025 будуць, тут размовы і пра лета, і пра восень, гэта па сённяшніх часах яшчэ не скора. Ось ядравы сцэнар, ядравая эскалацыя. Все, ёсць дазволы біць далёкабойнымі ракетамі, значыцца, Пуцін пайшоў на эскалацыю, но это ж можа выбухнуць у кожны момант, так? Я нават думаю, ці не наша з вами вось зараз размова, ці яна не апошняя, так? Калі это можа здарыцца? Насамрэч, я думаю, гэта можа ведаць толькі адзін Пуцін, і, магчыма, праз 5 хвілін амерыканская выведка.
Мы докладно не ведаем, куды будзе удар в адказ, але то, што яны хочуць задзейнічаць в этом сцэнарыі Беларусь, сведчыць пра тое, што Пуцін сам хоча праверыць, а ці будзе гэты удар в адказ і куды ён будзе. І для нас, беларусаў, якія пацярпелі ад чарнобыльскай катастрофы, гэта жудасна, просто жудасныя рэчы, што мы гаворым пра ядзерны ўзрыў. Сёння, дарэчы, нейкія букмекерскія канторы сталі прымаць стаўкі. Вы бачылі навіны? Не, такога не. Ці адбудзецца ядравы удар в 24-м годзе? 24-м нават. Так. Вы сур'ёзна да гэтага ставіцеся? Это магчыма? Не, разганяецца такая навіна, і яна як бы кладзецца в агульны такі, не ведаю, істеріяй можна яшчэ не назваць, но в агульную такую канву. Мы неяк уже прызвычаілі, гаворым пра ядравую зброю, пра ужыванне ядернай зброі, і па мне гэта вельмі насторожана. Мяне ведаеце, што насцярожвае? Што калі Пуцін зацвердзіў эту абноўленую дактрыну, на Белце, розныя там пулы першага, там, лукашэнкаўскія каналы, ні слова пра гэта, это вельмі падазрона, таму што то яны гэтым выхваляліся, мы там пад ядравым парасонам Расеі. Всё, рэжым можа рабіць все, што хоча, а тут ні слова. Нешта рыхтуецца. Вот я вельмі як бы гэтага баюся, но спадар Вадзім, удар помсты па Беларусі. Ці прэвентыўны удар, украінцы ж яны папярэджваюць, так? Но ці будзе тут небяспека для сярэднестатыстычных людзей? Ці загінуць людзі? Ці вялікія рызыкі? Што вы думаеце пра гэта? Ці будуць біць там толькі па вайсковых аб'ектах, там персанал загіне, вайскоўцы, но такі сярэднестатыстычны чалавек, все нормально будзе. Я магу зафіксаваць, што удар в адказ будзе, абавязкова. Тут пытанне, ці будзе ён канвенцыйнай зброі, ці ядравай, застаецца адчыненым. І в першую чаргу удар будзе па вайсковых аб'ектах. Таму што насамрэч ніхто ж не хоча падвышаць там градус эскалацыі да мяжы знішчэння зямнога шару. Таму беларускай арміі трэба прызадумацца. Ну, па Менску, па заводзе МЗКТ, які ўцягнуты ў вайсковыя працэсы, біць не павінныя, так? Насамрэч, я не ведаю, які банк цэлей в краінах НАТО, ці ў амерыканцаў. Што там, якія аб'екты занесены, пра гэта мы можам толькі здагадвацца. Я бы мог просто патлумачыць нашим некаторым людзям, которые зараз ходзяць з задавальненнем на эти заводы, якія напоўніцу працуюць на расійскай ВПК, со спокойной душой идут спать дому и ни про что не думать. Так оно, как бы бумеранг, карма, она вернется. И тут питання буде в тим, що бомбить будуть не по державі, а менавіта по країні. В Італії, яка там не надто підтримувала Муссоліні, були бомбардировки, були репарації. В Німеччині, яка менш половины голосувала за нацистську партію в 1933 году, его просто стерли с лица земли. И никто там не пытал, ты фашист, ты антифашист. Ты в национал-социалистичной партии, ці не. Потому что тут не треба, коли починають говорити гармати, тут не треба мати ілюзій. Рація. Ну, Лукашенко, відавочна, не хоче такого сценара. Ён даў абяцанне Пуціну, што ў выпадку чаго абавязкова тут все скарыстоввай плацдарм беларускі. Але ён не хоча гэтага, так? І ёсць сігналы, ёсць інфармацыя, публічныя каналы, не публічныя. Як толькі выйграў на выбарах Трамп, Лукашенко проста пачаў да яго нахвальваць, шчэміцца. Была сустрэча з Аліевым, Аліеў сябар Трампа. Ну, відавочна, што размаўлялі датычна вот там, каб Лукашенко паспрабаваў выйсці на Трампа. Зараз ён сам збіраецца ехаць у Пакістан, так, да пакістанцаў. У пакістанцаў з Амерыкай сёння не кепскія адносіны, ёсць кантакты. І там ён паспрабуе, каб яго пралабіравалі. Ну, як вы думаеце, ён хоча вот так вот як бы дыстанцыянавацца ад Пуціна? Ці гэта такая вось аперацыя з Пуціным узгодненая? Я думаю, ему не удастся от Путина дистановаться, потому что Россия инвестовала столько в этот режим. Говорка может идти на вот уже про сотни миллиардов, про разные дотации, кредиты и так далее, что они не отпустят Беларусь и этого гауляйтера, який, як он казав, готов ползти на коленях в Росію і приполз туди. Тому, чому він якби зараз так заметушився, тому що ён же ж пам'ятає про лёс своїх сабруков, там Мілошевича, наприклад, Каддафі,
Хусейна, і ён ведае, чым, в прынцыпе, гэта все закончыцца. В выпадку эскалацыйнага сцэнара его чакае в лепшым выпадку лёс, што ён едзе в Гаагу. Гэта лепшы для яго будзе наогул выхад са ўсей этой сітуацыі. І в чым ягоны план зараз? Чым его план? Ну, ён, я думаю, па звычцы спрабуе вот эту гойдалку раскачваць паміж захадам і ўсходам. Вот он выпусціў там некалькі дзесяткаў палезняволеных, іншай рукой нагроб некалькі сотняў. І вось он такія будзе зараз гульні праводзіць, ну, это псеўдавыбары свае зараз будзе праводзіць і прадаваць, што, ну, глядзіце, у нас нават кандыдаты такія ёсць, як Чамаданова і Гайдукевіч, і наогул росквіт дэмакратыі. Ну, я думаю, гэта зараз мала на кого паўплывае, таму што я нагадаю, што гэтыя выбары впершыню будуць праходзіць в умовах вайны в рэгіёне, в якую вцягнута Беларусь. Ну, мы говорим про такія рэчы, про то, што вайна можа ў Беларусі пачацца, удары па Беларусі, ядравыя сцэнары, увогуле вот это вот выбары, так званыя выбары Лукашэнкі. Ну, увогуле ёсць сэнс пра гэта гаварыць ці не? Я думаю, што яны не будуць займаць некую павестку сур'ёзную, значную в 25-м годзе, і наогул можа быць сцэнар такі, што гэта можа быць перекрыта іншымі сур'ёзнымі падзеямі. Это, як памятаеце, в 22-м годзе беларуская апазіцыя і пэўныя колы былі заклапочаны рэферэндумам, які Лукашенко правадзіл, а рускія рыхтавалі ўварванне ў Украіну, фактычна пад гэтым прыкрыццём. Дарэчы, што тычыцца Украіны, сітуацыя, ну, не тое, што крытычная неправільна называць, ну, вельмі паганая, вельмі небяспечная сітуацыя. Расейцы захопліваюць ужо там рэкорднымі тэмпамі населеныя пункты. Ну, сітуацыя найгоршая вось там з лютага 2024 года. Горш было, можа быць, толькі ў першыя тыдні гэтага поўнамаштабнага ўварвання. Ну, што будзе, як вы думаеце, ва Ўкраіне? Украіна будзе далей супраціўляцца. Я надта не драматызаваў, што там рэкордныя тэмпы прасоўвання. Нават калі яны выйдуць ужо на акраіны Пакроўска, будуць вельмі жорсткія баі за гэты горад. Мы памятаем, што за Бахмут баі ішлі год, і сколькі яны там паклалі. Украінцы абараняюцца, і, я думаю, далей будуць гэта працягваць. Украінская армія прывыкла жыць в умовах нават дэфіцыту снарядаў, в умовах дэфіцыту вайсковага абладнання. І то, што адрознівае зараз, напрыклад, ЗСУ ад 22-го года, это тое, што зараз ёсць універсальны сродак знішчэння ворага. Это дроны. Это недарагія дроны, якія могуць знішчаць як і тэхніку, так і пехоту ворага. Ну, дроны недарагія, але чамусьці просяць закупляць гэтыя дроны у звычайных людзей. Вы данатце, чаму дзяржава не забяспечвае належным чынам? Вялікае пытанне, чаму такі кадравы голад ва ўзброеных сілах Украіны, чаму няма ўмацаванняў і так далей. Мякка кажучы, хапае праблемаў, пра якія ўжо нельга не гаварыць. Но пачынаецца эскалацыя зараз. Як вы думаеце, чым это все скончыцца? Бо такое ўражанне, што это будзе сканчвацца вось у такой, прынамсі, сярэднетэрміновай перспектыве. Я думаю, што 25-й год будзе дынамічным. Будуць вельмі сур'ёзныя падзеі, звязаныя з вайной в Украіне. На жаль, яны, напэўна, будуць трагічнымі, гэтыя падзеі. Да гэтага трэба быць гатовымі. Але гэта дае і нам шанец. Гэта дае шанец на вызваленне. Я яшчэ раз нагадаю, што з юрыдычнай кропкі гледжання Беларусь на сённяшні дзень гэта краіна-суагрэсар. І толькі мэтазгоднасць і добрая воля стрымлівае украінцаў ад нанесення удараў па Беларусі. Я б сказаў, дзяржава-суагрэсар, так? Таму што, дыктатар, так, дзяржава, краіна, крайне малаімаверна, што там беларусы, я думаю, там невялікі адсотак людзей унутры Беларусі, хто падтрымлівае гэтую вайну, я перакананы проста ў гэтым. Спадар Вадзім, шмат размоваў пра замарозку вайны. Вось там The Economist, там Politico, New York Times, Washington Post пишут там заморозка, там 24-25 год. Там. Это могут быть оценки журналистов, так, прыватные оценки, они могут быть ширыми или помылковыми. Это могут быть там розныя кшталту укиды, пятая колонна может працаваць там про путинские силы. Тым не менш размовы такие ведутся, так? Вось калі замарозіць вайну. Вось па лініі судатыкнення гэтага баявога, што это для Беларусі?
Ну, на нейкі часы у нас будзе сітуацыя заморожена, хутчэй за ўсё. Но я вельмі слаба веру в такі сцэнар. Вельмі дыаметральна розныя пазіцыі бакоў. Еще раз падкрэслюю, я вельмі слаба веру в сцэнар заморозкі. Нават калі ён будзе, на маё меркаванне, ён не будзе доўгатрывалым. Но калі варыянт заморозкі, так, уже ж, у прынцыпе, Трамп сказаў, што там гатовы абвальваць сусветныя кошты на нафту. Можа быць тут такі варыянт, каб камбінавана абваліць эканоміку Расіі, каб там эканамічная дэстабілізацыя, потым палітычная. Это все, канешне, на Беларусі адбіваецца. Гэта проста момент падзення эканомікі, вось момент у Беларусі, калі ў Расіі падобная здарыцца эканамічная дэстабілізацыя. Но калі Трамп на это не пойдзе, не будзе іх абвальваць эканамічна, вот неяк канструктыўна дамовіцца, што тады? Канструктыўна дамовіцца з Расіяй? Ну, так, з Расіяй. І змусіць Украіну, значыцца, давайте заморожваем. Мне цяжка сказаць, як можна змусіць, калі мы зараз гаворым пра краіну, а не пра дзяржаву, украінскі народ, які, в прынцыпе, дзякуючы якому Украіна існуе да сих пор. Таму што чаму адбылась памылка ФСБшнікаў у 22-м годзе і іхнай выведкі? Не толькі іх, дарэчы, і заходніх аналітыкаў, якія давалі Кіеву 3 гадзіны, 3 дні, там 2 тыдні выстаяць. Таму што па ўсіх пралічаных фактараў Украіна як дзяржава павінна была рухнуць пад такімі ударамі з некалькіх накірункаў. Но ніхто не ўлічыў фактар украінцаў як народа, якія проста яны жывуць як бы трошки в таком паралельным жыццём са сваёй дзяржавай. Да, вельмі шмат праблем в Украіне як дзяржаве, але калі народ в Украіне хоча, то ён, як паказвае гісторыя, ён гэтага і дабіваецца. І от калі народ Украіны вырашыць супраціўляцца далей, я не ведаю, якім чынам будзе навязана наогул эта заморозка войны. Вы верыце ў тое, што менш чым праз год, вось у 25-м годзе, можа скласціся такая сітуацыя, што Беларусь цалкам мяняецца. Так, магчыма, там выпаленая зямля, так вот, калі казаць вобразна, так, а можа быць і не вобразна. Все, рэжыма Лукашэнкі няма, абсалютна іншая краіна, што вось гэты шанс, ён вось прама зараз. Вось пачынаецца эскалацыя, гэта наш шанс, і все зменіцца. Верыце, што так можа быць? Гэта можа быць по той прычыне, што калі яны дасталі эту ядерную дубіну і граюцца і пагражаюць налево і направо, то у нейкага бока рана ці позна могуць проста здаць нервы. Гэты сцэнарый можа пачаць рэалізавацца нават там уже незалежна ад нейкіх хацелак. Спадар Вадзім, вы колькі займаеце пасаду ў аб'яднаным пераходным кабінеце? Ужо прайшло пад 3 месяцы, я так разумею. Можа, з канца жніўня гэтага года. Ці ёсць нейкія з гэтага вынікі, ці не? Ёсць пэўныя вынікі, якія я зараз не магу агучыць на камеру, но калі все складзецца добра, тут бліжэйшы час будуць для нас, як беларусаў, якія імкнуцца патрапіць назад домой і аднавіць нашу незалежнасць, будуць добрыя навіны. У Польшы спрабавалі стварыць украінскую дывізію, ну нейкае вось украінскае падраздзяленне, так, там вот у Любліне. Сабраць, кінулі кліч украінцы, якія жывуць у Европе, мужчыны, ад Рыгі да Лісабона, все, збірайцеся, новы підроздзел ствараем і гэтак далей. Сабралася прыкладна столькі ж людзей, колькі беларусаў загінула ва ўкраіне вось з лютага 22-го года. То бок эта лічба, ну, мякка кажучы, многіх расчаравала. Мне здаецца, калі б па беларусах кінулі кліч ствараць беларускае вызвольнае войска, людзей было б у дзесяткі разоў больш гарантавана. Датычна стварэння беларускага вызвольнага войска. Скажыце мне, калі ласка, ці неяк рэалізоўваецца гэта ідэя, ці захад, ці на захадзе разумеюць, што вот існуе такая неабходнасць стварэння такога інструмента? Палітыкі, яны будуць да канца гаварыць пра тое, што мы за мір ва ўсім міры, пра дээскалацыю, што мы там пазбеглі вялікай вайны. В прынцыпе, тое, што рабілі палітыкі 80 гадоў назад. У 1938 годзе Чэмберлен, прыехаўшы в Брытанію, калі яны здалі Чехаславакію Гітлеру, сказаў: мы пазбеглі вялікай вайны в Европе. І вайна пачалась. Прыкладна тое самае яны будуць рабіць зараз, но вайскоўцы ўжо все разумеюць. Генштабы наших бліжэйшых суседзяў рыхтуюцца к адкрытаму канфлікту з Расіяй.
Пытанне по беларускай вызвольнай арміі, оно паўстане роўна тады, калі пачнуцца ўжо коаліцыйныя дзеянні. Ці напярэдадні гэтых дзеянняў. Ну, коаліцыйныя дзеянні па Расійскай Федэрацыі і па Беларусі, калі яна будзе яшчэ да сих пор марыянеткай на той час Расіі. Я не буду спекуляваць, што я ведаю планы генштабов там, НАТО ці нашых краін-суседзяў. Але я ведаю дакладна, што агрэсіўныя войны заканчваюцца на тэрыторыі краіны-агрэсара, каб пакласці край гэтай вайне. Таму, ну, мы бачым у 45-м годзе, дзе закончылась вайна. Ніхто ж не казаў, давайте дойдзем до Одера і спынімся. Спынілись в Берліне. Таму, я думаю, пытанне тут і па Менску, а можа быць і далей, яно будзе стаяць на павесткі дня. Людзі, якія там пішуць каментары пад нашымі відэа з Беларусі адтуль, так? Дагэтуль маюць такія спадзевы, што нехта прыйдзе Беларусь вызваліць. Беларусы, так, нейкія вайсковыя падраздзяленні, от прыйдуць каліноўцы і вызваляць. Ці можам мы на сёння, я падкрэсліваю на сёння, канстатаваць, што такой сілы, якая магла б зайсці ў Беларусь, от сілы з беларусаў, зайсці ў Беларусь мілітарным чынам, скінуць рэжым, што такой сілы няма? На сённяшні час? Ну, мы увесь час соотносимся до сённяшніх умоў. При сённяшніх умовах няма сілы, которая можа вызваліць Беларусь, гэта дакладна. Але мы ж не ведаем, што будзе праз полгады. Ну, мы з вами уже проговорили, і я ще раз подкреслю, Беларусь буде визволяти білоруська визвольна армія. Ті доброохотники, які зараз в Білорусі, я думаю, вони будуть складовою часткою цієї армії. Тыя людзі, якія сёння ў Беларусі падумваюць, заціхарыліся як партызаны, так і сябе не праяўляюць. Вы маеце на ўвазе гэта? І в Беларусі, і в Україні. Доброохотники в Україні. Як вы думаеце, у міліцыі беларускай, ну не беларускай, а лукашэнкаўскай, правільна казаць, так? Ва ўзброеных сілах, я не ведаю, спецслужбах лукашэнкаўскіх, ці шмат людзей, рэальна, якія далучацца да праекту беларускага вызвольнага войска, калі вось гэты пажар пачнецца? Калі над першым беларускім горадам, над выканкамам будзе падняты бел-чырвона-белы сцяг, у нас будуць сотні, нават тысячы добраахвотнікаў, якія пачнуць влівацца в шэрагі беларускай вызвольнай арміі. Я в этом перакананы. Мы гэта бачылі в 2020 годзе. Пэўна, што ў Беларусі, вот вы казалі там пра адказнасць людзей, што там, калі будуць бамбардзіроўкі, то па ўсіх, а не толькі па лукашэнкаўцах, так? Што будзе пераасэнсаванне, што людзі зразумеюць, хто такі Лукашенка, так? У якую авантуру ён уцягнуў Беларусь, як ён нас усіх падставіў, так, што вот, калі наступствы, канешне, пачнуцца, будзе гэтае пераасэнсаванне. Калі яно будзе, калі гэта пачнецца, калі пачнецца эскалацыя, яшчэ раз хашу у вас перапытаць, вось найбольш імаверна. За мінулы тыдзень в Беларусь залетела больш 40 шахедаў. Куды яны палецелі, дзе яны маглі ўпасці? Пытанне адчынена. Подых вайны ён уже каля Беларусі. І да, мы зараз, можа, народ, ён не зусім адчувае гэта, але набліжаюцца сур'ёзныя падзеі. Я еще раз подкреслю, что вот эта спецоперация по пролонгации полномочий диктатора, я лечу, это одна из часток плана Путина. У них есть некий план. И этот план тычется всего региона. Лукашенко, может быть, он не ведает всего, может быть, его там частково только в этот план посвятили. Але он уже, мне здаецца, не мае ходу назад. Вот для чаго і пакінулі Лукашенко? Путин с моменту своей промовы 2008 года, когда он сказал про обновление Советского Союза, там, откидание краин НАТО назад на узровень 97 года, он не отмовляется, он последовно реализовывая свой задум. Его задум не меняется. И это задум знищить Украину. Там далее может быть и Сувалский коридор, но мы не ведаем, что у них там далее по плану. И Беларусь в так званой союзной державе, долученная до МП. Беларусь, да, они уже лічат, что это давно их. Гауляй Тарчасова стоит, покуль он выгоден. В любой час они могут его изменить. Шахеды над Беларусью, вы пригадали гэтыя шахеды, так яны лятаюць по-ранейшаму, так? Это расійскія шахеды, это зразумела. Для чаго, як вы думаете? Розные ёсць версія, што это спуфяцца яны, ну, в сэнсе збіваюцца украінскім рэбам і губляюць координаты.
Есть версии, что у них полетные задания так запланованы, что они залетают. Как в тим ліку, там, наприклад, створати не то, що казус белі, а щоб, наприклад, лукашистський диктатор мав потім можливість сказати, ну, бачите, мене ж атакують, це українські дрони. Вони, до речі, вже і заявляли, що це українські дрони залітають. Ось. Ну, різні є версії. Тут небезпека в тим, що з надходом холодів удари по енергетиці України починають бути більш інтенсивними, як показують останні дні. Я думаю, кількість гэтых шахедів, які в тим ліку в Білорусь залітають, так само буде повеличуватися. То бок шахеды могуць скарыстаць для того, каб, напрыклад, ударыць па якім-небудзь там нафтаперапрацоўчым заводзе ў Мазыры, сказаць, это украінцы ударылі, і все, б'ём тактычнай ядравай зброі па Украіне у спадзеве, што Захад просто паралізуе в страху, все, там ядравая правакацыя, і все, Пуцін рабі все, што хочаш. Можа такое быць? Яны уже давно мають право ударить в отказ ядерной зброї. Потому что боевые действия ведутся уже третий месяц на территории Российской Федерации, Курской области. В этом плане у них якби нема перешкод, у них есть только, я думаю, зараз одна перешкода велика, что Путин думає, як йому во всей этой заварухе самому застаться в живых. Шановні глядачі, ескалація, інакш не назовеш, ось яна починається на наших вачах. Ви ведаєте відео на каналах Рація, у Ютубі, у Тіктоку. Ну, зараз знову нейкая навала, нейкія скарги, абмяжоўваецца патэнцыял. Калі вы хочаце падтрымаць канал, гэта можна зрабіць толькі такім чынам, што калі гэта бяспечна, падпісвайцеся, каментуйце нашае відэа, каб беларусацэнтрычны контент шырыўся. Час наступае трывожны, але ёсць шансы. Спадар Вадзім, дзякую вам за ўдзел. Дякую. Жыве Беларусь. Жыве вечна.